Дядька Лявон и мы с братом. Воевал батька, воевали родные дядьки. Страшенно хотелось воевать и нам, мне и молодшему брату Володе. Асабліва пасля таго, як аднойчы побачили на свае вочы партызан. Сапраўднымі ляснымі салдатамі не сталі, вядома, але ўсё ж змагаліся, дапамагалі падпольшчыкам, былі сувязнымі. Несли с братом у камень, где знаходзіўся нямецкі гарнізон, записку, каб перадаць яе свайму чалавеку. Дзеля маскіроўкі узялі і вядзерцы з малаком, хочам, маўляў, прадаць. Знайшлі патрэбнага чалавека, які назваўся дзядзькам Лявоном, аддалі яму таямнічую цыдульку. Ён няспешна прачытаў, уважліва аглядзеў нас і сказаў: «Слухайте мяне, хлопчыкі, перадайце, што на царкоўнай гары пакуль што няма ніякага ўмацавання. Запомнілі? Ну вось і добра. Будьце асцярожныя, калі спыніце, спытаюцца, кажыце, што прыходзілі на базар». Вечарам перадалі вестачку падпольшчыку. Праз некалькі дзён з боку мястэчка да нашай вёскі данесліся водгулі стрэлаў і выбухаў. Адразу здагадаліся, існавала нейкая сувязь паміж боем у мястэчку і нашым візітам да дзядзькі Лявона. Сапраўды, ішла вайна народная.